Прывітанне, сябры! Сёння мы прапануем вам пазнаёміцца з выставай «Акадэмік Мікалай Нікольскі. Жыццё ў гісторыі», прымеркаванай да юбілею Беларускага дзяржаўнага універсітэта. У доме па адрасе Карла Маркса 30, дзе мы з вамі знаходзімся, у сярэдзіне мінулага стагоддзя пражывалі два вядомых дзеяча сваёй эпохі – Пётр Устінавіч Броўка, народны паэт Беларусі, і Мікалай Міхайлавіч Нікольскі, гісторык, выбітны дзеяч беларускай навукі. Нікольскі нарадзіўся ў 1877 годзе ў Маскве у сям'і гісторыка-ўсходазнаўца Міхаіла Васільевіча Нікольскага. Як звалі яго маці, устанавіць не ўдалося. У Мікалая Міхайлавіча была родная сястра Анастасія Міхалаюна Лучэўская, у якой быў сын Барыс. І яшчэ адна яго пляменніца Анастасія Чартакова, бацькоў якой дакладна вызначыць не ўдалося. Тут жа ў Маскве скончыў у 1896 годзе Маскоўскую гімназію нумар 6 з залатым медалём, пасля чаго паступіў у Маскоўскі універсітэт на гісторыка-філалагічны факультэт па аддзяленню гісторыі. У універсітэце вывучаў старажытныя і сучасныя мовы. Свой шлях у вялікую навуку Мікалай Нікольскі пачаў з вывучэння гісторыі старажытнага ўсходу, у тым ліку і старажытна-ўсходніх вераванняў і культаў. У гэтым яму дапамагло веданне асірыйскай мовы, якой ён валодаў у дастатковай меры. Пасля заканчэння універсітэта Мікалай Нікольскі не змог у ім замацавацца, таму быў вымушаны ісці працаваць выкладчыкам гісторыі ў прыватную жаночую гімназію Пратапопавай, дзе прапрацаваў з 1900 па 1918 год. Да рэвалюцыі былі надрукаваны шэраг ягоных прац па гісторыі рэлігіі і старажытнага свету. Нікольскі ў гэты час вёў працу з гісторыкам Пакроўскім, рэдагаваў яго шматтомнае выданне «Руская історія з древнейшых времён» в 5 тамах, публікаваўся ў розных перыядычных выданнях. Нікольскі напісаў таксама артыкул для часопіса «Летапіс». Адным з яго стваральнікаў быў Максім Горкі. Захаваўся ліст, напісаны Горкім да Мікалая Нікольскага ад 10 снежня 1915 года. У ім Горкі пісаў: «Мы хотели бы, и мы имеем возможность в среду, которая до сей поры не читала толстых журналов, такое намерение. Эта возможность ставит нас в необходимости просить сотрудников журнала о наибольшей объективности, популярности и убедительности их работ. Я вовсе не хочу сказать, что ваша работа лишена этих качеств, но нам кажется, что ваша статья написана для людей, слишком хорошо знакомых с вопросом. Мабыць, заўвагі былі ўлічаны, бо ў 6-м нумары часопіса «Летапіс» за 1916 год з'яўляецца артыкул Мікалая Нікольскага «Основные моменты в развитии русской церковной жизни». Пасля рэвалюцыі для Мікалая Нікольскага адкрыліся новыя кар'ерныя магчымасці, бо ў Расіі і іншых рэспубліках, дзе панавала савецкая ўлада, сталі ўтварацца новыя вышэйшыя навучальныя установы. Такім чынам, Мікалай Нікольскі атрымлівае запрашэнне стаць прафесарам па кафедры гісторыі рэлігіі, а пасля на паўгода ўзначаліў новаўтвораны аб'яднаны Смаленскі універсітэт. У гэты час у Беларусі пачалася падрыхтоўка да стварэння першага класічнага універсітэта на тэрыторыі краіны – Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Для ўзмацнення выкладчыцкіх кадраў запрашалі спецыялістаў з-за межаў Беларусі. Адным з такіх варагаў стаў Мікалай Нікольскі. Так, у чэрвені 1922 года Мікалай Нікольскі пераязджае ў Мінск у якасці прафесара старажытнай гісторыі БДУ. Пражыў ён у Мінску па ўспамінах сваёй другой жонкі Рахіль Абрамаўны так. Николай Михайлович жил на Советской улице около Красного костела. Его семья состояла из жены Веры Николаевны, племянницы Настеньки, Анастасии Николаевны Чередковой и родственника Веры Николаевны Петра Гаврилова. Детей у Никольских не было, все умерли в раннем возрасте. Только дочка Зинушка дожила до 12 лет и умерла от аппендицита. О Зинушке Николай горевал всю жизнь. Он очень любил дочку и в память о ней хранил ее котиху, металлическую кошечку.
У БДУ Мікалай Нікольскі з 1922 по 1926 гады становіцца спачатку арганізатарам, а затым і дэканам новага педагагічнага факультэта, які склаўся з 4 аддзяленняў: сацыяльна-гістарычнага, літаратурна-лінгвістычнага, прыродазнаўча-гістарычнага і фізіка-матэматычнага. У БДУ Мікалай Нікольскі упершыню атрымаў магчымасць паўнавартасна займацца навукова-даследчай працай па тэме гісторыі Ізраіля і Бібліі. Ён наладзіў сувязі з заходнееўрапейскімі навукоўцамі-біблеістамі. Двойчы у 1925 і 1928 гадах наведваў Берлін з навуковымі мэтамі і апублікаваў у нямецкім перакладзе 3 свае навуковыя працы. У 1929 годзе Мікалая Нікольскага запрашаюць на працу ў Акадэмію навук Беларускай ССР на пасаду вучонага спецыяліста кафедры этнаграфіі. Праз 2 гады у 1931 годзе пераходзіць у Акадэмію навук на асноўнае месца працы, застаючыся ў БДУ ў якасці выкладчыка па сумяшчальніцтве. Акрамя таго, у гэтым годзе яго абіраюць дзеючым членам Акадэміі навук. Пачаўшы працу ў інстытуце гісторыі, Мікалай Нікольскі заняўся працай над новымі для сябе тэмамі. Ён паступова пачаў знаёміцца з народнымі традыцыямі беларусаў. З-пад яго пяра выйшаў шэраг прац па этнаграфіі, фальклору і народнай абраднасці. Хоць вывучэнне беларускай народнасці не з'яўлялася асноўнай сферай яго інтарэсаў, яго праца пры гэтым была добра ацэнена як у Беларусі, так і за мяжой. Міхаіл Піліпенка адзначаў: у майстэрству даследавання гэтага пытання валачобных песень на беларускім матэрыяле акадэміка Мікалая Нікольскага можна паставіць з такімі выбітнымі даследчыкамі гісторыі рэлігійнай міфалогіі, як Манград, Фрэзер, Францаў. Гэта капітальныя даследаванні па пастаўленых праблемах, даследаванні, якія ўвайшлі ў залаты фонд беларускай этнаграфічнай працы і фалькларыстыкі. Так выйшла, што кар'ерны рост Мікалая Нікольскага супаў з эпохай вялікага тэрору. У 1937 годзе яго прызначаюць на пасаду дырэктара інстытута гісторыі Акадэміі навук БССР. У тыя гады пасада дырэктара інстытута была практычна расстрэльнай. З моманту ўтварэння інстытута ні адзін з дырэктароў не памёр сваёй смерцю. Так, Усевалад Маркавіч Ігнатоўскі застрэліўся па прычыне беспадстаўных абвінавачванняў у свой адрас па надуманай справе Саюза вызвалення Беларусі. Другі дырэктар, Павел Осіпавіч Горын-Каляда, быў спачатку пераведзены ў Маскву і нават часова пабыў дэканам гістарычнага факультэта МДУ. Але ўжо 23 жніўня 1937 года яго арыштавалі, а 25 красавіка 1938 года Каляда быў расстрэляны. Пераемнікам яго стаў Васіль Карпавіч Шчарбакоў, былы першы дэкан гістарычнага факультэта БДУ. Яго першапачаткова выключылі з партыі, а пазней арыштавалі. У выпадку з Шчарбаковым невядома нават дата яго смерці. У такі перыяд Мікалай Нікольскі займае пасаду дырэктара Інстытута гісторыі Акадэміі навук БССР. Вялікі тэрор не абышоў бокам і сям'ю Мікалая Нікольскага. Так, яго пляменнік Барыс Лучэўскі быў нявінна асуджаны, але ў адрозненні ад дырэктароў Інстытута гісторыі яму пашчасціла застацца жывым. У 1930-е гады ў Мінск перабіраецца і будучая другая жонка Мікалая Нікольскага Рахіль Абрамаўна Пасэ. Рахіль Абрамаўна, гэтак жа, як і яе будучы муж, вырашыла звязаць сябе з гістарычнай навукай. Яна, па парадзе мужа Сергея Пасэ, вырашыла паступаць у аспірантуру. Ідзі в аспірантуру к академику Никольскому. Это крупный ученый, единственный человек, у кого здесь, в Минске, можно учиться. Акрамя таго, з успамінаў Рахіль Абрамаўны можна даведацца аб некаторых асобасных характарыстыках Мікалая Нікольскага. У Николая Михайловича Никольского во время чтения лекций
У него получались паузы, которые заполнялись звуком «м-м». Это казалось смешным, но студенческая аудитория этого смыканья даже не замечала. Так, начиная с 3-го года обучения в аспирантуре, я была зачислена преподавательницей университета по кафедре древнего мира и начала руководить семинарами по истории афінської демократии. Рахіль Абрамовна Бітельмахер народилась 18 студеня 1904 года у городе Бердичеве ва Украине. У 20 годов яна поступила на працоўны факультэт Кіўскага інстытута народнай адукацыі. Пазней у Харкове скончыла гістарычнае аддзяленне сацыяльна-эканамічнага факультэта мясцовага педагагічнага інстытута. За час вучобы выйшла замуж за Сергея Пассе. Пассе займаў вядомыя пасады ў партыі. Так, у 1932 годзе Сергей Пассе пераводзіць у Менск на пасаду памочніка першага сакратара Цэнтральнага камітэта камуністычнай партыі бальшавікоў Беларусі Гекала. Пазней Сергей Пассе зойме пасаду дырэктара інстытута партыі і кастрычніцкай рэвалюцыі. Рахіль Абрамовна ў Мінску уладкоўваецца на працу Беларускага інстытута масавага завочнага навучання партактыву. У 1934 годзе, жадаючы працягнуць больш паглыбленае вывучэнне гісторыі, паступае у аспірантуру гістарычнага факультэта БДУ. Яе навуковым кіраўніком становіцца Мікалай Міхайлавіч Нікольскі. Падчас вучобы ў 1935 годзе яна пераходзіць на пасаду асістэнта на гістарычны факультэт БДУ. За гэты час яна паспявае разарваць свае адносіны з Сергеем Пассе, якога ў перыяд вялікага тэрору расстралялі. Рахіль Абрамовна, хоць ужо не з'яўлялася жонкай ворага народа, усё роўна патрапіла пад санкцыі. Яна пазбавілася пасады ва ўніверсітэце, перабівалася рознымі працамі, пакуль ёй не прапанавалі выкладчыка ў Аршанскім настаўніцкім інстытуце. Там яна чытала курсы па гісторыі старажытнага свету. Пазней ёй зноў прапанавалі пасаду выканальніка абавязкаў дацэнта па сумяшчальніцтве ў БДУ. У перыяд вайны знаходзілася ў эвакуацыі за Уралам. Пад канец вайны Рахіль Абрамовна выходзіць замуж за свайго былога настаўніка Мікалая Нікольскага і вяртаецца ў Мінск. Яна уладкоўваецца навуковым супрацоўнікам у Інстытут гісторыі Акадэміі навук БССР, дзе яе новы муж займае пасаду дырэктара. У 1949 годзе Рахіль Абрамовна прыступіла да працы на кафедры гісторыі старажытнага свету гістарычнага факультэта БДУ. У 1968 годзе Рахіль Абрамовна Нікольская выходзіць на пенсію. Яна збіралася ўшчыльную заняцца напісаннем манаграфіі, прысвечанай акадэміку Мікалаю Нікольскаму. Але сталы ўзрост і пахіснутае здароўе не дазволілі ёй завяршыць пачатае. Там 18 красавіка 2004 года Рахіль Абрамовна Нікольская завяршыла свой поўны выпрабаванняў і буйных паваротаў жыццёвы шлях, які доўжыўся 100 гадоў. Рахіль Абрамовна мела 3 дзяцей ад першага шлюбу: Уладзіміра Сергеевича Пассе, Альму Сергеевну 1927 года нараджэння і Наталью Сергеевну 1936 года нараджэння, якая стала Нікольскай, бо малодшую дачку Мікалай Міхайлавіч усынавіў. Пасля вялікага тэрору пачалася вялікая айчынная вайна. Мікалай Міхайлавіч не паспеў эвакуироваться з Мінска. С болью в сердце уходил я из своего кабинета, прощался со своими дорогими книгами. Мы хотели сесть на поезд в Колодищах, но когда мы добрались до станции, то там поблизости уже был высажен немецкий десант. Ён спрабаваў сысці, але за 25 километров от города их группу обогнали немецкие войски. Не маючы фізічнай магчымасці самастойна рухацца услед за лінію фронта, Нікольскім прыйшлося вярнуцца ў Мінск. Пра гэта ён успамінаў так. 7 июля мы вернулись в Минск. По счастью, дом, в котором мы жили, уцелел, и моя квартира еще никем не была занята. Знаходзячыся ў акупацыі, Мікалай Нікольскі вырашыў працягнуць самастойна выконаць свае абавязкі дырэктара Інстытута гісторыі, якія яму былі пастаўлены яшчэ да вайны.
И за 2 года, прожитые мною в Минске при немецкой оккупации, я написал свою плановую работу 1941 года, а затем написал большую монографию, тему которой была намечена по плану 4-й пятилетки. Знаходячыся ў акупаваным Мінску, з ім спрабавала наладзіць сувязь немецкая адміністрацыя. К Николаю Никольскому начали приходить белорусские националисты с различными заманчивыми предложениями, главная суть которых заключалась в том, чтобы сотрудничать с немцами. Однако с 1942 года Никольский установил сувязь с белорусским подпольем. В феврале 1942 года у нас завязались знакомства с одним молодым товарищем, которого прислала к нам с картофелем из-под Минска одна наша самая близкая приятельница. Пришедший товарищ назвался Ваней. Дзякуючы гэтым знаёмствам, к лістападу 1942 года Миколай Никольский атрымаў сувязь з падпольнай арганізацыяй «Дзядзькі Колі», у якую ўваходзіла вядомая мінская падпольшчыца Марына Фёдоровна Малакович. Менавіта пры яе ўдзеле ў жніўні 1943 года сям'я Никольскіх была перапраўленая ў партызанскі атрад. Знаходзячыся ў партызанскай зоне, Миколай Михайлович працягваў даследаванне тэкстаў Рас-Шамры і Месапатаміі. Рукапісы былі вывезены разам з іх даследчыкам самалётам на Вялікую зямлю. Так, пасля 9 месяцаў знаходжання ў партызанскім атрадзе Миколая Михайловича разам з жонкай перанакіравалі ў Маскву. Неўзабаве пасля прыбыцця ў Маскву акадэмік Миколай Никольскі узначаліў кафедру гісторыі старажытнага свету БДУ, якая з 1943 года аднавіла сваю працу на станцыі «Сходня» ў Падмаскоўі. У сувязі з цяжкімі ўмовамі пражывання ў партызанскай зоне сваё здароўе падарвала Вера Мікалаеўна, і ў хуткім часе ўжо ў Маскве яна памерла. Знаходзячыся ў сталіцы СССР, Никольскі даведаўся пра лёс сваёй былой аспіранткі Рахіль Абрамаўны. Пачаўшы сумесную перапіску, неўзабаве яна прыязджае па запрашэнні Миколая Михайловича ў Маскву. Так пачаліся сустрэчы былога настаўніка і вучаніцы. Рахиль Абрамовна успоминала: «В одну из таких прогулок, когда уже приближалось время моего отъезда, мы сидели на скамейке. Отдыхая от ходьбы, Николай Михайлович взял мою руку в свою, посмотрел на меня своими добрыми, умными глазами и сказал: «Ну так что, Рахиль Абрамовна, давайте больше никогда не расставаться». За 2 дня до нашего отъезда из Москвы мы с Николаем Михайловичем пошли в ЗАГС Свердловского района города Москвы и зарегистрировали наш брак. У красавіку 1945 года Миколай Никольский вярнуўся ў Мінск. Па прыездзе сям'і Никольскіх давялося вырашыць шэраг бытавых праблем. Вельмі востра для акадэміка стало пытанне з рабочым сталом. Стол быў пушчаны на ацяпленне кватэры, калі ў перыяд эвакуацыі там жыў спявак. Аб гэтым Рахиль Абрамовна успоминала: «Письменный стол Николая Михайловича певец использовал для отопления своей квартиры. В условиях полностью разрушенного Минска найти необходимый стол просто было невозможно. После тщательных поисков вопрос о письменном столе для академика Никольского был разрешен на правительственном уровне. По распоряжению Пономаренко Николаю Михайловичу выдали канцелярский стол из Дома правительства. Как только в Минске наладилась жизнь, мы нашли мастера-столяра, который изготовил рабочий стол по эскизу Николая Михайловича. Пасля заканчэння вайны ў 1945 годзе Никольскі разам з Рахиль Абрамовнай вяртаецца ў Мінск, дзе працягвае займацца навуковай і выкладчыцкай працай. У 1946 годзе ён быў абраны членам-карэспандэнтам Акадэміі навук СССР. Адзін час абмяркоўвалася таксама і пытанне яго пераезду ў Маскву, але, мабыць, бытавыя ўмовы яго ў гэты раз не задаволілі.
Нікольскага мала цікавіў паўсядзённы камфорт, але ён шмат працаваў, таму яго турбавала пытанне забяспечанасці кнігамі. Акрамя таго, пасля вайны стан здароўя акадэміка Нікольскага абмежаваў яго актыўнасць. Ён больш не мог чытаць лекцыйныя курсы, хутка стамляўся. Наяўнасць аўтамабіля з шафёрам была для яго важным пунктам, якога ён дамагаўся ў Мінску. Яго заробак у сукупнасці з Акадэміяй навук БССР і БДУ ў 1946 годзе складаў 12 500 рублёў у месяц. Мабыць, у Маскве ён не мог разлічваць на лепшыя ўмовы пры падобных абавязках. Чарговым выпрабаваннем для Нікольскага стала новая рэпрэсійная кампанія пад назвай «Барацьба з касмапалітызмам», якая праходзіла ў Мінску ў 1949 годзе. Барацьба з касмапалітызмам – масавая палітычная кампанія, якая праводзілася ў СССР у 1948-53 годах, накіраваная супраць скептычных і заходніх тэндэнцый сярод савецкай інтэлігенцыі, якія разглядаліся як антыпатрыятычныя. Падчас гэтай кампаніі пераследу пачалі падвяргацца і гісторыкі. У Інстытуце гісторыі Акадэміі навук БССР ціску пачалі падвяргацца розныя работнікі, многія з якіх мелі габрэйскае паходжанне. Узначальваючы Інстытут гісторыі Акадэміі навук, Мікалай Міхайлавіч ніколі не ўхіляўся ад адказнасці і заўсёды ўставаў на абарону сваіх супрацоўнікаў, якія трапілі пад каток рэпрэсій. Рахіль Абрамаўна ўспамінала гэтыя падзеі. В Академии наук БССР, как и в других учреждениях, начали увольнять с работы по разным причинам евреев. По Институту истории Академии наук БССР к увольнению были намечены Михаил Яковлевич Гринбланд, известный в Союзе как крупный специалист по этнографии Белоруссии, Копыский, исследователь истории Средневековья Белоруссии, Абисгаус, не помню по какому периоду истории Белоруссии он работал. Все они были настоящими учеными. Николай Михайлович относился к ним с большим уважением. Акция их увольнения проводилась за спиной Николая Михайловича. Он был страшно взволнован этой новостью. Я впервые увидела Николая Михайловича в ярости. Он сразу же позвонил президенту Академии наук БССР Геращенко, специалисту по биологии, довольно порядочному в тех условиях человеку. Во время Лысенковщины он имел смелость не согласиться с его теорией, и приказ об увольнении евреев был им подписан под давлением высших партийных органов. В разговоре с Геращенко Николай Михайлович выразил свое негодование. Как посмели без его ведома распоряжаться судьбой работников Института истории, за работу которых он лично отвечал. Не дождавшись ответа от Геращенко, Николай Михайлович со злостью бросил трубку и тут же позвонил Пономаренко Пантелеймону Кондратьевичу, генеральному секретарю Центральной коммунистической партии Белоруссии. Изложив ему суть дела, Николай Михайлович закончил разговор фразой: «Так что же, мы возвращаемся к временам до Великой Октябрьской революции?» Все сотрудники Института истории Академии наук БССР, намеченные к увольнению, остались на своих местах. Про самого Миколая Михайловича сучасные гісторыкі яго жыцця пишут так: что важно, сохранилось достаточно свидетельств достойного личного поведения Никольского в годы террора, и нет никаких данных о том, чтобы он поощрял доносы или интриги. На него самого доносов было много. У 1933 годзе доклад акадэміка Васіля Струве «Праблема зараджэння, развіцця і распаду рабаўладальніцкіх грамадстваў старажытнага ўсходу», з якім ён выступіў спачатку ў Ленінградзе, а потым у Маскве, паклаў пачатак дыскусій аб агульным характары развіцця старажытна-ўсходніх грамадстваў. Праз некалькі гадоў Акадэмія навук СССР прыступіла да выпуску шматтомнай сусветнай гісторыі. Першыя два тамы планавалася прысвяціць гісторыі старажытнага ўсходу. У сувязі з гэтым пытанні аб характары старажытна-ўсходніх грамадстваў набылі новую актуальнасць. У рамках абмеркавання праекта рэдакцыя Вестніка старажытнай гісторыі прапанавала акадэміку Нікольскаму выказаць сваё меркаванне на старонках часопіса.
Мікалай Михайлович не прамінуў скарыстацца прадстаўленай трыбунай, каб прапанаваць калегам сваю агульную канцэпцыю гісторыі старажытнага ўсходу. Зроблена гэта было ў рамках артыкула аб пабудове гісторыі старажытнага ўсходу 1938 года. Асаблівую цікавасць выказаная канцэпцыя уяўляе яшчэ і-з-за ўзросту аўтара, якому ў той час споўнілася 61 год. За кожным выказаным тэзісам стаяць гады навуковай працы і эсэнсаванне сабранага матэрыялу дзесятку публікацый. Сам акадэмік быў цалкам упэўнены ў сваёй слушнасці. Ён пісаў у 1946 годзе ў аўтабіяграфіі. Да перыяду 30-х гадоў адносіцца пашырэнне маёй працы таксама за межы Беларусі. Па навуковай лініі яно выяўлялася ў маім актыўным удзеле ў дыскусіі вакол праблемы фармацыйнага тыпу старажытна-ўсходніх грамадстваў, у якой я знайшоў правільнае рашэнне, які лёг у аснову шэрагу маіх артыкулаў у весніку старажытнай гісторыі і маіх апошніх вялікіх манаграфій па гісторыі аграрных адносін у двурэччы і супольна-земляробчай рэлігіі Фінікіі. На думку Мікалая Нікольскага, старажытны ўсход распадаецца на 3 комплексы з рознымі гістарычнымі лёсамі. Першы – міжземнаморскі ўсход, другі – Кітай і Японія, трэці – Індыя, Цэнтральная Азія і Інда-Кітай. Першае, што Нікольскі прапанаваў змяніць, храналогію старажытна-ўсходніх таварыстваў не па гаспадарчым узроўні развіцця, а па часе існавання буйных дзяржаў на ўсходзе. Дадзеная канцэпцыя і цяпер выкарыстоўваецца ў сучаснай навуцы. Другое – вялікую ўвагу надаваць грамадска-палітычнай гісторыі, бо вывучэнне гісторыі гаспадарчых адносін не раскрывае ўсю карціну старажытна-ўсходніх таварыстваў. Праблема вывучэння рабаўладання ў краінах старажытнага ўсходу ставіла перад даследнікамі мноства невырашаных пытанняў. У сваю чаргу Нікольскі прапанаваў на аснове крыніц даць статычную выкладку і ўжо на ёй рабіць высновы аб характары рабаўладання на ўсходзе. Рэзкае непрыманне ў акадэміка Мікалая Нікольскага выклікала мадэрнізацыя гісторыі. Ён пісаў з абурэннем. Тут нават у схеме гісторыі старажытнага ўсходу, складзенай Акадэміяй навук СССР, усё яшчэ сустракаюцца такія тэрміны, як сусветны рынак, гандлёва-растаўшчычныя банкі, грашовая гаспадарка. Усе гэтыя тэрміны цалкам запазычаныя з прац буржуазных арыенталістаў і адлюстроўваюць тэндэнцыю апошніх даказаць капіталістычнае развіццё старажытнага свету. Гэтыя меркаванні Мікалай Нікольскі выпрацоўваў на працягу ўсяго свайго жыцця. І яны ўвайшлі ў многія работы па гісторыі старажытнага свету. Так, падручнік па гісторыі для 5-х класаў масавай школы было даручана напісаць Мікалаю Михайловичу Нікольскаму. Быў напісаны падручнік «Гісторыя дакласавага грамадства. Старажытны ўсход. Антычны свет». Дадзены падручнік быў выдадзены ў Маскве ў 1933 годзе на рускай мове. Пазней быў перакладзены на яшчэ шэраг моў народаў СССР і выдадзены агульным тыражом у 200 000 экземпляраў. У 1952 годзе быў выдадзены падручнік па гісторыі старажытнага свету для настаўніцкіх інстытутаў пад рэдакцыяй Уладзіміра Д'якава і Мікалая Нікольскага. Аднак падручнік трапіў пад вялікую крытыку навуковай супольнасці. У артыкуле «За высокі ўравень учебнікаў па гісторыі антычнасці» за 1953 год Рыгор Мелікішвілі пісаў: «Падручнік Уладзіміра Д'якава і Мікалая Нікольскага у цяперашнім сваім выглядзе ні ў якім разе не задавальняе патрабаванні, што прад'яўляюцца да такога роду прац. У выпадку перавыдання ён патрабуе перапрацоўкі ўсяго тэксту, асабліва ў раздзелах, прысвечаных гісторыі старажытнага ўсходу і старажытнай Грэцыі. Пазней ролю гістарычнай думкі Нікольскага даследчык Сергей Крых ацэніць так. Мікалай Нікольскі адыграў значную ролю ў фарміраванні савецкай перыферыйнай гістарыяграфіі старажытнага свету. На стале можна ўбачыць фатаграфіі для працы па гісторыі старажытнага ўсходу,
кнігі шматомнай сусветнай гісторыі, над якімі працаваў Мікалай Нікольскі, лісты па рабоце над падручнікам па старажытным свеце для педагагічных інстытутаў 50-х гадоў, асабістыя рэчы яго сям'і. Не толькі старажытнай гісторыі Мікалай Міхайлавіч надаваў свой час, знаходзячыся на пасадзе дырэктара Інстытута гісторыі Акадэміі навук БССР. Падчас жыцця ў Беларусі яго пачала цікавіць роля хрысціянскай царквы ў беларускай гісторыі. Так, пасля вайны пачалася праца над абагульняючай працай па гісторыі БССР у 2 тамах. Нікольскі стаў адным з рэдактараў першага тома, а акрамя гэтага яму прапанавалі напісаць шэраг раздзелаў па гісторыі рэлігіі. Аднак яго погляды на многія пытанні ўплыву рэлігіі на развіццё грамадства былі раскрытыкаваны ў коле яго калег па інстытуце гісторыі. Так і ў БДУ. Усё гэта вылілася ў вялікую палемічную спрэчку. Галоўнымі дзеючымі асобамі сталі з аднаго боку Мікалай Нікольскі, а з іншага Лаўрэнцій Абецадарскі. Нікольскаму даводзілася удзельнічаць у гэтай спрэчцы на завочнай аснове, так як у гэты час у яго назіраліся праблемы са здароўем. Дадзеныя абставіны абмяжоўвалі яго магчымасці для адлюстравання нападаў з боку крытыкаў. Пры гэтым яго пазіцыі ў навуковым асяроддзі беларускіх гісторыкаў былі слабыя, бо канцэпцыю Абецадарскага падтрымліваў яшчэ адзін рэдактар тома, акадэмік Уладзімір Перцаў і іншыя супрацоўнікі інстытута. У вітрыне вы можаце пабачыць кнігу «Гісторыі БССР», першы том, а ўнізе папка са стэнаграмай паседжання навуковага савета Інстытута гісторыі па пытаннях выдання першага тома гісторыі БССР. Кола навуковых інтарэсаў Мікалая Нікольскага працягвала пашырацца. На гэты раз у іх увайшлі пытанні этнаграфіі. Была падрыхтавана манаграфія па гісторыі беларускіх валачобных песень. У якасці спецыяліста па этнаграфіі ён быў запрошаны на працу ў Акадэмію навук БССР. Пасля абрання ў 1931 годзе сапраўдным членам Акадэміі навук БССР Мікалай Міхайлавіч узяў на сябе кіраўніцтва секцыі этнаграфіі і фальклору, працягваючы працаваць па сумяшчальніцтве ў БДУ. Працуючы над гэтай тэмай, з-пад яго пера выйшлі такія працы, як міфалогія і абрадавасць валачобнай песні, устаноўкі і метады беларускай нацдэмаўскай этнаграфіі, этнаграфія БССР пасля кастрычніка, жывёлы ў звычках, абрадах і вераваннях беларускага сялянства, паходжанне і гісторыя беларускай вясёльнай абраднасці. У красавіку 1953 года Мікалай Нікольскі быў вызвалены ад кіраўніцтва Інстытутам гісторыі Акадэміі навук БССР у сувязі з сыходам на пенсію. Стан здароўя вучонага не дазваляў яму паўнавартасна выконваць свае службовыя абавязкі. У 1954 годзе ён скончыў выкладчыцкую дзейнасць у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Але Мікалай Міхайлавіч працягваў займацца навуковай працай. У 1956 годзе у выдавецтве Акадэміі навук БССР выйшла манаграфія «Паходжанне і гісторыя беларускай вясельнай абраднасці», над якой навуковец працаваў у 1951-1954 гадах. У 1953 годзе для студэнтаў і выкладчыкаў вышэйшай школы быў падрыхтаваны вучэбны дапаможнік нарысы культуры старажытнай Вавілоніі. У 1954 годзе быў выдадзены першы том калектыўнай манаграфіі «Гісторыя беларускай СССР», які выйшаў пад аўтарскай рэдакцыяй Нікольскага. А таксама ён жа быў стваральнікам некалькіх раздзелаў «Феадальныя адносіны ў старажытна-рускай дзяржаве, узмацненне сацыяльнага і нацыянальнага прыгнёту ў другой палове 16-га, першай палове 17-га стагоддзя». Мікалай Міхайлавіч Нікольскі – гісторык рэлігіі, усходазнаўца. Яго навуковыя працы па гісторыі старажытнага Ізраіля, Вавілона, Асірыі, Фінікіі
і гетскага царства сур'ёзны ўклад у савецкае і сусветнае ўсходазнаўства, які прынёс Мікалаю Нікольскаму міжнароднае прызнанне. Доказам гэтай цікавасці служыць яго членства ў палестынскім таварыстве пры Акадэміі навук СССР. Нікольскі прымаў актыўны ўдзел у стварэнні першых савецкіх падручнікаў для школ і вышэйшых навучальных устаноў па гісторыі старажытнага ўсходу. Акадэмік Нікольскі падкрэсліваў адрозненні сацыяльных формаў старажытна-ўсходняга грамадства ад антычнага, даказваў існаванне абшырнага ладу і хатняга рабства ў старажытным двурэччы і Фінікіі, абвяргаў сцвярджэнне аб першапачатковым габрэйскім манатэізме, распрацоўваў гісторыі ранняга хрысціянства, рускай царквы і сектанства ў Расіі, макеты машынапісу з рукапіснымі праўкамі да першага тома гісторыі культуры старажытнай Русі вы можаце пабачыць на паспарту. Даследаваў паходжанне беларускіх абрадавых песень, гісторыю ўзнікнення і перайначвання беларускіх вясельных рытуалаў. Актыўна ўдзельнічаў у навукова-атэістычнай прапагандзе. Вельмі плённымі былі даследаванні Мікалая Нікольскага ў галіне этнаграфіі і фалькларыстыкі Беларусі, якія знайшлі адлюстраванне ў шматлікіх публікацыях 1931-1959 гадоў. Шмат сіл аддаў ён выданню зборніка дакументаў і матэрыялаў па гісторыі Беларусі, стварэнні гістарычнага і краязнаўчых музеяў. Рознабаковая і шматгадовая навукова-даследчая дзейнасць Мікалая Нікольскага, яго вучэбна-метадычная, прапагандысцкая і папулярызатарская праца адлюстравана ў шматлікіх кнігах, брашурах, артыкулах, нататках. Мікалай Нікольскі аўтар каля 200 навуковых прац, у тым ліку 7 манаграфій. Мікалай Міхайлавіч Нікольскі шмат часу прысвячаў навукова-арганізацыйнай дзейнасці. Ён быў членам бюро аддзялення грамадскіх навук ад Акадэміі навук БССР, членам рэдакцыйнага савета Акадэміі навук БССР, членам рэдакцыйнай калегіі і звесці Акадэміі навук БССР, дэпутатам Вярхоўнага Савета Беларусі, членам камітэта па ахове старажытных помнікаў пры Савеце міністраў БССР, членам Савета архіўнага ўпраўлення Міністэрства ўнутраных спраў БССР. Мікалаю Нікольскаму ў 1938 годзе было прысвоена ганаровае званне «Заслужаны дзеяч навукі БССР». Ён быў узнагароджаны ордэнамі Леніна ў 1944 і 1948 годах, ордэнам працоўнага чырвонага сцяга 1957 год, медалём за доблесную працу ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны 1941-1945 гадоў у 1945 годзе. Мікалай Міхайлавіч Нікольскі памёр 19 лістапада 1959 года ў Мінску, пахаваны на маскоўскіх усходніх могілках. Как видно, у него была болезнь Альцгеймера. Похоронен в Минске на Московском кладбище. Я поставила белый мраморный памятник, с 3 сторон которого уложены белые мраморные плиты. Писала у своих успоминах Рахиль Абрамовна Никольская.